І пераадолець страх нашмат прасцей, калі ты ведаеш, што ты не адзін. І нас шмат, мы все розныя, але я ўпэўнена, што ў нашай разнастайнасці і ёсць наша сіла. І ад нашай актыўнасці, наша актыўнасць сёння, яна фармуе вось гэты імідж новай Беларусі. І толькі ад нашай актыўнасці залежыць, ці будуць успрымаць Беларусь як безнадзейную справу, ці як нацыю, якая бароніць сваю будучыню. Я хочу падзякаваць сёння усім замежным журналістам, дыпламатам і палітыкам, якія працягваюць натхняцца беларусамі і не губляюць веру ў нашу справу. І я дзякую кожнай беларусцы і кожнаму беларусу, якія не даюць гэтай веры згаснуць. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь!